апошніядні вялікая увага даліні, місце, Ньоман, на дадзена рацэ гарраднічанка якая працікае праз гістарычны цэнтр горада над днёманам зараз спецільальная тэхніка з'явілася ў швейцарской даліне тэрыторыальна бліжэй да гарадскога выканаўчага камітэта работы працягваюцца і ў месцы дзе рачулка ўпадае ў ньёман а менавіта на тутэйшай пераправе непасрэдна ў швейцарской даліне стаіць экскаватор а тым часам работы ідуць на мосце па вуліцы рыбацкай тут працягваецца рэканструкцыя комплекс працы на аб'екце праводзяць спецыялісты а аат мостаут. Непасрэдна зараз праводзіцца ўладкаваннені берагавых апор, убіванне паль арганізоўваецца мостае палатно. Наперадзечы шмат працы. Як фінансуецца, здадзена будзе амаль што новая пераправа. Арнтыровачныя тэрміны канец восені. Акрамя таго, прылеглую тэрыторыю чакае добраўпарадкаванне.